Мабуть, усе вы ведаеце пра знакамітых врацлаўскіх краснолюдак. Ну, іх называюць час ад часу гномікамі. А вы ведалі, што гэтыя істоты бяруць свой пачатак ад часоў супраціву, антыкамуністычнага супраціву. І пачынальнікам быў адзін з врацлаўскіх журналістаў, які маляваў гэтых краснолюдак на сценах як сімвалы антыкамуністычных акцый. А зараз я вам пакажу, дзе ў Варшаве захавалася адзіная выява краснолюдкі. Менавіта з тых часоў ваеннага стану 80-х гадоў. Пасля ўвядзення 13 снежня 1981 года ваеннага стану грамадзяне, якія былі звязаны з рухам памяранчавай альтэрнатывы, пачалі маляваць на сценах лозунгі свабоды, а таксама краснолюдак. Адзіны захаваўшыся ў Варшаве сімвал супраціву можна ўбачыць на сцяне дома па вуліцы Мадалінскага, 7.